Ура і бац! Віват наш джац! Хочаце? Маеце? Цяпер яго знаеце? Рубіць, трубіць, віск не ашчаджае. Банда мае уласны свой джац. Аўтар невядомы. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Частка 17. The White Button. Калі наш цыкль пра перадгісторыю бел-джазу ўжо выходзіў працяглы час, да мяне трапіла рарытэтная кніга 1957 году выдання з подпісам аўтара. У англамоўных мемуарах «Белая дырыгенцкая палачка» апісваецца перыяд ад самага пачатку Другой сусветнай вайны да бітвы пад Монте-Касіна. Баталіі не толькі баявыя, але і любоўныя, а перадусім музычныя. Фактычна праводзіцца кароткая гісторыя фармавання ды існавання джаз-аркестры Гольда Петерсбургскага, сабранай пры аддзяленні Белдзярж эстрады ў Беластоку ў 1939 годзе. Аўтар кнігі з'яўляўся трэцяй па значнасці асобай у калектыве. Як ён сам сведчыць, займаў пасаду мастацкага кіраўніка і стаў першым выканаўцам сусветна вядомай песні пра сінюю хустачку. Знаёмцеся, спявак, аўтар песень і дырыгент Станіслаў Ляндау. Yap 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 para pa uwa uwa uwai. Yap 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 para pa uwa uwa uwai. I-ow, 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 uwa. I-ow, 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 uwa uwa uwai. I-ow, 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 uwa. I-ow, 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 uwa uwa uwai. Blue uwa, blue uwa, blue uwa, uwa uwa, blue uwa, blue uwa. Невядома, ці знаходзіўся ў сваяцкіх стасунках пан Станіслаў з фізыкам-набылістам Львом Ляндау, чые бацькі, між іншым, паходзілі з Бабруйскую Магілеву, але паводле ўспамінаў сексуальнае жыццё меў не менш бурлівае. Няма звестак і пра тое, ці сваякі Станіслаў і Аляксандр Ляндау, польскі журналіст таго ж часу, які захапляўся Эдді Рознерам і хацеў стварыць цэнтр для аматараў джазу па аналогіі з Hot Club de France. А Станіслаў акурат пераймаў стыль гэтага парыжскага клубу, як канстатуе даследчык Якаў Басін. Затое дакладна вядома, што кузэнам Стасю прыходзіўся Шымон Каташык, адзін з піянераў польскага джазу і сталы напарнік Зыгмунда Красінскага. Кракатук. Станіслаў Ляндау нарадзіўся прыкладна за 2 гады да Першай сусветнай, дакладная дата невядомая, у Кракаве у сям'і аўтарытэтнага дарожнага і чыгуначнага інжынера. Але гімназычнае юнацтва правёў у Львове, як вы можаце памятаць з серыі нумар 7, дзе пэўны час працаваў бацька. Нездарма музыка потым абраў сабе псеўданім Стась Астраленка. The White Button ён напісаў ужо як Стэнлі Ляўдэн, маючы таксама трапную сцэнічную мянушку «Містер Весетайл», «Містер Рознабаковы». Перавернем кружэлку, з якой мы ўзялі інтро, на другі бок і пачуем афрыканскае танга «Зунгу» з папулярнай бурлацкай цытатай. Tajemnice dżungli, zwierząt ryj, dziki ryj. To żar tropikalnych nocy wężów psy. To pieśń, która trwa bez przerwy i rozrywa nerwy, śmierci dźwięk.
i prawo silniejszego słabych lęk. З 19 гадоў Станіслаў Ляндау спяваў у львоўскім акадэмічным тэатры «Усма пенч», што значыць 8 гадзінаў 5 хвілінаў. Пасля ў іншых тэатрах меў уласны гурт, запісаў шэраг плытак, як адзначае эксперт Кшыштаф Карпінскі, у асноўным танга ўласнага вырабу. За 2 гады да другое сусветнае Ляндау перабраўся ў родны Кракаў і стварыў банду, якая сабрала вакол сябе шмат прыхільнікаў. Другое імя ансамблю «Ганг» мае тое самае гангстарскае значэнне. Іх кружэлка, запісаная і выдадзеная сырэнай электра прыкладна ўлетку 39-го году, што мы толькі што чулі, сапраўды можа лічыцца самай хуліганскай у міжваеннай Польшчы. І менавіта з удзельнікаў банды, можна сказаць, забягаючы наперад, сфармаваўся інструментальны касцяк джаз-аркестры «Белдзярж эстрады». Кракатук. Паводле інфармацыі з кнігі «Быў джаз», у складзе банды адзначыліся Арнальд Левак, фартэпіяна, трубачка-медыянт Бернард Потак, 2 вэбары, кантрабасіста і акардэаніста, 2 хаары, саксафаністы і бубнач, і таксама саксафаністы Бобі Норберт і Дудек. Маюцца сведчанні, што ў банду ўваходзіў і папулярны ў міжваеннай Польшчы спявак, скрыпач і аўтар песень Іга Крановскі, ён жа Ізаак Кранц. Сам лідар групоўкі выступаў не толькі як вакаліста ды асноўны аўтар, але і граў на фартэпіяна. Дарэчы, на вокладцы «The White Button» Стась намаляваны ўвогуле з трамбонам у руках. Белая палачка дырыгента засунутая ў партфель. Pytała się Kasia, Jasia Nadobnego, co to jest, czy on zna. Pełno dużych domów i dużo zielonego i czarowną moc w sobie ma. To jest nasz Kraków kochany, miasto miłości i snu. Nad Wisłą fajne są brzany, każda całuje bez słów. Jest andruseria morowa, a w mieście Bon to nasz ha. Gdy smutnym jedź do Krakowa, a to na pewno ci radość da. Pytała się Tońka, Miśka Nadobnego, ta co to jest?
czy on zna bardzo dużo domów i komin Baczewskiego i czarowną moc w sobie ma. Tato jest nasz Lemberg kochany, miasto miłości i snu. Tam łyczakowskie są wrzany, każda całuje bez słów. Tam jebaciarnia morowa, a w mieście Bon to nasz ha. Gdy smutnym ta jedźże do Lwowa, a to na pewno ci rozkosz da. Уласнае танга пра ўлюбёны Кракаў Станіслаў Ляндаў выдаў пад згаданым псеўданімам Астраленк, дзе ў прынцыпе прадказаў сваё вяртанне ў Лемберг. Гэта нямецкае імя Львова. Перад самым пачаткам баявых дзеянняў паміж польскімі і нямецкімі войскамі ў жніўні 1939 банда працавала ў Катавіцах. Ляндаў дырыгаваў калектывам у клубе «Багатель», што месціўся ў кінатэатры «Кэпітал» на вуліцы Плебісцытовай 3. На першым паверсе клубу знаходзіўся «Wonder Bar», згадаем Элла Джонсона, дзе збіраліся пераважна прамыслоўцы. Стась не хацеў верыць у чуткі пра вайну і планаваў правесці бліжэйшыя 3 месяцы на горных курортах са сваёй каханай. Але ён упершыню заўважыў, як госці бару пачалі актыўна між сабой камунікаваць. А адзін з іх сказаў, што «разумныя людзі паклалі свае грошы ў амерыканскія банкі і з'ехалі, а патрыёты будуць ратавацца ў адных кашулях». Кракатук. Калі музыкі выйшлі з клубу о 6 раніцы, дазналіся, што аб'яўленая мабілізацыя. Ляндаў меў званне кадэт-афіцэра і мусіў рушыць у Кракаў у 20-й пяхотны полк. Да чыгуначнай станцыі паспрабаваў дабрацца на ўласным «Шэўрале», але не хапіла паліва, якое паспелі раскупіць. Мясцовы жыхар пагадзіўся аддаць абаронцу айчыны свой ровар за колца, якое ён заўважыў на пальцы Станіслава. Грошы ўжо не цікавілі. На станцыі скапілася шмат сем'яў з рэчамі. Прыбыўшы ў сваю частку, Ляндаў пабачыў, што войска зусім не гатовае да вайны. Каля адное вінтоўкі на 3 чалавек. Зрэшты, вайну яшчэ ніхто не аб'яўляў. Мабілізацыя, верагодна, была проста дэманстрацыяй сілы, з якой варта лічыцца. Факстрот ад Стася Астраленкі пра 4 немак. Jest to ja mam 4 Niemki, skąd ja je znam. Po 7 każda ma szyk, facon i dyk, aż aprim, babim, bał, bał, bał. Każda ma uśmiech złoty, też da ci czar. Pieszoty lekko na pół, nóżki na stół, voila. Lecz coś nie dręczy stale, choć silno jest sympatia nasza. Wszak nie ma sensu wcale 4 żon mieć jak tam turecki pasza. Wiesz co ja mam 4 Niemki, skąd ja je znam. Spod 7 nie martwię się, bo każda chce, więc ma. La pa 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 para para pa para pa pa la pa para pa pa para pa ro bo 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 pa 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 para para pa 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 pra pa pa piri pra pa pa. Lecz coś nie dręczy stale, choć silną jest sympatia nasza. Wszak nie ma sensu wcale 4 żon mieć jak tam turecki pasza. Jest to ja mam 4 Niemki, skąd ja je znam. Po 7 nie martwię się, bo każda chce, więc ma. Jest to ja mam 4 Niemki, skąd ja je znam. Spod 7 każda ma szyk, facon i dyk, aż aprim, bał, bil, bał. Każda ma uśmiech złoty, też da ci czar. Pieszoty lekko na pół, nóżki na stół, voila.
lecz coś mnie dręczy stale, choć silną jest sympatia nasza, tak nie ma sensu wcale. 4 żony mieć jak tam turecki pasza. Wiesz co ja mam? 4 Niemki, skąd ja je znam? Spod 7 nie martwię się, bo każda z tych więc ma. У апошні перадваенны дзень Станіслаў Ляндаў паспеў наведаць у Кракаве клуб «Цыганерыя», дзе ў 1936 годзе распачаў польскі этап сольнай кар'еры Аді Рознар. А ў пятніцу, то бок 1 верасня 39-га, гітлераўская авіяцыя пачала бамбаваць Кракаў, адначасова, дарэчы, з Варшавай і Гародняй. Нават у той дзень, як сведчыць у сваіх успамінах Стась, перад тым, як пасыпаліся бомбы, некаторыя гараджане падумалі, што гэта польскія самалёты, а іншыя пасля ўжо казалі, што гэта чарговы інцыдэнт і вайны яшчэ няма. Хадзілі чуткі, што Великабрытанія вось-вось дашле сваіх лётчыкаў. Кракатук. Разам з 20-м пяхотным палком Станіслаў Ляндаў прыняў удзел у баі пад Пшчынай на поўдні Польшчы. Я зірнуў поверх. Ніколі не думаў, што танкі могуць рухацца так хутка, як бы павольна не гучэлі іхнія рухавікі. Мне пераймала дых ад страху, і пот ліўся па твары амаль няспынным потокам. Падбілі адзін танк, за ім другі, то бок на перадавой сапраўды меліся супрацьтанкавыя гарматы, але ў іх было мала шансаў. Лінія наступу не спынялася, калі танк загараўся. Астатнія проста аб'язджалі яго і бесчалавечна ішлі далей. Я ж неяк чакаў, што спыняцца ды паклапоціцца пра экіпаж падбітыя машыны. Той факт, што немцы не зрабілі гэтага, прымусіў мяне яшчэ больш спужацца. Тым не менш, пасярод усяго гэтага не пераставаў раздавацца голас «Трымаць агонь!». Francuz Paryż chwali, Austria Wiedeń znów, Londyn książę wali, a Tońku kocha Lwów. Krzyczy wciąż Wieniawa, niech żyje Warszawa. I my też Wisły dzieci kochamy stary gród. Nie ma jak u nas w Krakowie, Miecia przekonasz się. Każdy dzień dobry ci powie, lampy uroczą cię. Są tam cudowne zabytki, Wawel, pamiątek, moc. Na linii piękne kobitki, a w Lasku Polskim... Чарговая песня пра Кракаў ад банды. Станіслаў Ляндаў згадвае ў сваім «The White Button» польскамоўнае насельніцтва Сілезіі, якое сімпатызавала немцам. Так званае «Вассерполякен» яго ледзь не падстрэлілі. У выніку кадэт-афіцэр трапіў у палон. У танка адчыніўся люк і з'явілася галава нямецкага афіцэра. На ідэальнай польскай мове той загадаў: «Калі ласка, не спрабуйце збегчы, вы ўзятыя ў палон. Шыхтуйцеся на дарозе з рукамі за галавой. Зараз жа». Кракатук. Аўтар кнігі таксама запомніў, што на шляху ў лягер для ваеннапалонных адзін з немцаў пачаставаў яго салам. А ў самім лягеры польскія палонныя гралі з ахоўнікамі-аўстрыйцамі ў футбол. Паколькі Ляндаў няблага ведаў нямецкую мову, разумеў і расійскую, яго прызначылі перакладчыкам. Калі наш герой даведаўся, што СССР таксама напаў на Польшчу і ў савецкай зоне працягваецца звыклае жыццё з начнымі клубамі ды кавярнямі, то пачаў думаць пра ўцёкі. «Танга раніца», спявае аўтар. Nie trzeba płakać, do góry skroń. Na pożegnanie podaj mi dłoń. Już muszę odejść, jest dobrze, nie z mej winy. Nie bądź zazdrosna, maleńka ma. Nie można wiedzieć, co jutro da. Czy przyjdą inni, czy wróci twój jedyny.
Jutro mogą wrócić nasze dawne sny, rozkoszy dni. Jutro może zmieni się świat, bo to, co szczęście da, jedynie tylko małą chwilkę trwa. Dlatego życie Twe rozpocznie się od jutra. Дзякуючы статусу перакладчыка і добрым стасункам захоўнікам музыкам, у Станіслава Ляндау атрымалася скрасці са службовага пакоя праштампаваную паперу, на якой уласнаручна напісаў, што ваеннапалонны кадэт-афіцэр павінен быць адпушчаны ў Кракаў. Ужо ў Кракаве ў штабе паліцыі СС пайсці туды было ўсё роўна, што зрабіць візіт да д'ябла. Наш герой атрымаў дазвол каменданта адлучыцца на 5 дзён у горад Ярослаў у Падкарпатці, каб нібыта адшукаць жонку. Я шчоўкнуў абцасамі, салютаваў па-нацыстоўску і не адзін раз, а двойчы, і ледзь не зваліўся, калі выходзіў з пакоя. Пропуск таго каштаваў. З Кракава да нямецка-савецкай мяжы Ляндау прыхапіў піяніста-габрэя, самага сталага чальца свайго гурту Арнальда Левака, які хаваўся ад немцаў у сутарэнні. Грошы на квіткі Станіслаў здабыў, абмяняўшы на чорным рынку некаторыя каштоўнасці, што дала сям'я іншага калегі Дудыка. Той жа адмовіўся ўцякаць, бо не хацеў пакідаць старую маці і пасля, як дазнаўся Ляндау, загінуў у гета. Кракатук. Кракаў і Львоў злучаныя адной лініяй чыгункі, якая ідзе праз Ярослаў. Вагоны для скаціны былі напакаваныя людзьмі, а пасажырскія вагоны не нашмат лепш нямецкімі войскамі. Мы з Левакам уціснуліся ў трак для быдла і пачулі ўсе мовы, якія можна сабе ўявіць. Я вылучыў трохі чэшскае і няшмат нямецкае ў першыя 5 секундаў. Танга Кіця. Miau, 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 to jest rozmowa kotów. Miau, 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 cicho śpiewają się. Noc da, księżyc tak, komin swym cieniem ochrania. Ja mam też kogoś, co nocą i dniem serduszkiem twem grzeje mnie. Już nie zna takiej malutkiej, słodkiej, chrapniutkiej kici. Miau, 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 każdego wnet rozweseli, urokiem swym zachwyci. Miau, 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 wnet giną troski i żale naszego życia męki. Gdy ujrzysz u małej kici czarny pieprzyk maleńki, tak błogo płyną mi chwile, gdy siedzę przy mej kici. Miau, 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 i lalka szczebiose mile ustami darzy mnie. A gdy nadchodzi naszego rozstania czas, to modlę się do mej kici, by przyszła jeszcze raz. Tak błogo płyną mi chwile, gdy siedzę przy mej kici. Miau, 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 i lalka szczebiose mile ustami darzy mnie. A gdy nadchodzi naszego rozstania czas, to modlę się do mej kici, by przyszła jeszcze raz.
У цягніку Ляндау і Левак далучыліся да групы уцекачоў на чале з праскім хімікам. Выявілася, што канал для нелегальнага пераходу мяжы ўжо наладжаны. Уначы на станцыі Ярослаў нямецкі афіцэр прыказаў размеркавацца. Габрэі леваруч, людзі праваруч. Стась выдаў сябе за паляка гішпанскага паходжання, а ў Левака атрымалася схавацца за буфетам. Прыбыўшым забаранілі пакідаць вакзал да заканчэння каменданцкай гадзіны. Кракатук. Зранку Стась і Арні пайшлі ўслед за групай хіміка. Мясцовыя жыхары за пэўную плату пераправілі ўцекачоў на лодках праз раку Сан, па-ўкраінску Сян, якая лічылася мяжой паміж Нямецчынай і СССР. На развітанне лодачнікі крыкнулі: «Сцеражыцеся казакоў!» Халаднаватае прывітанне свабоды, але я прыпаў долу ад захаплення, каб пацалаваць зямлю на расійскім баку. Аднак не зрабіў гэтага. Прама перад вачыма апынуліся адбіткі ад конскіх капытоў. Папярэджанне пра казакоў аказалася не беспадстаўным. Чырвоныя казакі патрулявалі новаўтвораную мяжу. Дарэчы, аднымі з першых увайшлі і ў Беласток. Дзеля ілюстрацыі расійскі фокстрот з аўстрыйскага рамантычнага трылеру 1935 году «Der Kosak und die Nachtigall» – «Казак і салавей», запісаны будучым калегам Ляндау Генрыкам Гольдам. Wiatr, gdy śród pogoni tam na swoim wtedy karma świat. Hej! I Polski wolność dzieci na całym świecie znajdzie się nas. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Виктора Сямашкі. Кракатук. На новой границе на реке Сан старый Перемыш. В Перемышль прибыл член военного совета Украинского фронта, секретарь ЦК КПБУ товарищ Хрущев. Гукавыя фрагменты з прапагандысцкага фільму 1940 году з працяглым назовам «Вызваленне украінскіх і беларускіх земляў ад прыгнёту польскіх паноў і уз'яднанне народаў-братоў у адзіную сям'ю». Рэжысэр і монтажер Александр Даўжэнка. Безработные граждане, а их была 1/3 Львова, отправляются в Советский Союз на работу. Упала искусственная стена, разъединявшая наш народ. Львов стал советским. О чем только не спрашивали нас на улицах и площадях. Когда начнем делить землю? Неужели все равны? Правда ли, что у нас наука даром? Можно ли у нас жениться? Целуемся ли мы или нет? И красим ли губы? Есть ли у нас золотые коронки? И можно ли теперь молиться Богу? Мы не смеялись, отвечали серьезно. Власть будет та, какую народ пожелает. Молиться можно кому угодно, все равно паны не вернутся. Наука даром. Смиренные иноки, собравшись на общее собрание, слушали свои и чужие доклады и голосовали за советскую власть единогласно, единогласно. Белая дырыгенская палачка. Працягваем чытаць успаміны Станіслава Ляндау «The White Button». Адметна, што аўтар цягам аповеду амаль не пазначае гадоў, не кажучы пра больш дакладныя даты. Здагадвацца можна толькі супастаўляючы апісанне з гістарычнымі фактамі. Калі зарыентавацца ў часе, то дзіву даешся, наколькі спрэсаванай і багатай на падзеі выдалася для героя ўспамінаў восень 39-го. За 3 месяцы ён паспеў паваяваць, трапіць у палон, збегчы, правесці нейкі час у Кракаве, нелегальна перасекчы мяжу, дабрацца да Львова, пабыць тут нелегальным гандляром, паспяваць з Эдді Рознерам, потым стварыць свой бэнд.
і як бы начны клуб, падрыхтаваць некалькі канцэптуальных праграмаў, пазнаёміцца з дырэктарам Белдзяржэстрады. Такой насычанасці хапіла б і на год-паўтара. Відавочна, што праз многія згаданыя аўтарам інцыдэнты прайшлі і іншыя музыкі-ўцекачы, але больш падрабязных мемуараў пра гэты перыяд мы не маем. На дзяржаўныя мовы РБ кніга Ляндау не перакладалася, таму і будзем спыняцца на шматлікіх дэталях, датычных рэжыму жыцця на занятай саветамі тэрыторыі, асабліва савецкай этыкі ды эстэтыкі. Аднак пра ўсё па парадку. Грае банда. Białych chat melodia płynie w świat, jodlerów nuci chór, piosenkę gór, a gdy im sił już brak, tam ptasznik daje znak, słowiki trelem swym górują im. W dolinie chłopcy z dziewczętami idą tam po winie. Głowa pełna jest jak pełny dzban, a nogi same tańczyć chcą melodię swą. I tańczy cała wieś, a wiatru nosi pieśń, tę pieśń z tyrolskich chat, daleki świat. Ja la la la, ja la la la, ja la la la. Ja la la la. W dolinie chłopcy z dziewczętami idą tam po winie. Głowa pełna jest jak pełny dzban, a nogi same tańczyć chcą melodię swą. I tańczy cała wieś, a wiatru nosi pieśń, tę pieśń z tyrolskich chat, daleki świat. Ja la la la. Дарэчы, падобны тырольскі спеў пазней з'явіўся і ў рэпертуары дзяржджазу БССР пад кіраўніцтвам Рознера і Бяльзацкага. Пра тое, што Ляндау перасякаўся з Рознерам у Львове і нейкі час спяваў у ягоным бэндзе, пазначае ў рэканструяванай біяграме Кшыштаф Карпінскі. Сам Ляндау ва ўспамінах не называе Рознера аніводнага разу. Кракатук. Згодна з тэкстам кнігі, пасля перасячэння нямецка-савецкай мяжы бежанцы падзяліліся на некалькі групаў. Наш герой разам з калегам Арнальдам Левакам вырашылі накіравацца да хутара, які пабачылі на гарызонце сярод поля. Гаспадыня не здзівілася іхняму прыходу і сказала, што можа арганізаваць начлег, а зранку ейны муж падвязе на калёсах да бліжэйшай чыгуначнай станцыі. Але, вядома, з кампенсацыяй расходаў. Тут Станіслаў упаў духам, бо ўсе грошы аддаў за перавозку
праз раку, але аказалася, што ўнутры акардэона, які левак з цяжкасцю перасоўваў цягам падарожжа, захоўваліся не толькі ноты, але і купюры. Кабета была яўна задаволеная грашыма і прапанавала нам хлеб і кубак малака. Затым яна сказала, што мы можам спаць на кучы саломы пад навесам у задняй частцы хаты. Мы былі толькі радыя легчы адпачыць, але да таго, як ноч скончылася, мы дзялілі нашу кучу саломы з прыкладна 20 іншымі уцекачамі. Піша Ляндау. Зранку да станцыі яны ехалі спяваючы песні пад акардэон і па прыбыцці на астатнія грошы набылі 2 квіткі да Львова. Магчыма, гралі і наступную фокс-польку альбо польку-фокс, як пазначана на розных кружэлках Стася Астраленкі. Елана Куяна забава клявает, там яроедство на кужды маштики гет, Андрусов Кашмира, Майхер зомб и хира, Кузня Степуня и шлепа маня też, Walenty Antoni to gębę moja zwierz, Miś kuchniakier, Jan pijakier, Angrusowska ślachta walwiśma. Ha, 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 Polska na papa. Tam w kąciku już po cichu gondoli walek fest, cicho mańka, no bez krzyku bomb, bez pardonu jest, wiara się wygina, pasiąla begina. Tu kufelki, tam serdelki, wszystko pije raz po raz, aż Janowi pękły szelki, bo mu je rozsadził gaz. Ruchszą para, swoja wiara, Angrusowska ślachta dziś ma. Ha, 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 Polska nazwa ma. Фактычны выгляд вуліцаў уразіў мяне. Яны былі забітыя людзьмі, расказвае Ляндау пра прыбыццё ў Львоў. Звычайна, вясёлы горад з ваеннай гісторыяй змяшчаў каля 400 000 жыхароў, бо лічыўся другім па вельшыні местам у Польшчы. Цяперака ж яго займалі каля 1 мільёна чалавек, і многія з іх выглядалі гэтак, нібыта хадзілі ва ўсім, што мелі. У гэтым натоўпе наўрад ці можна было разлічваць на знаёмы твар, і таму мы з левакам бадзяліся, куды б натоўп нас не прывёў. Тым не менш, я сустракаў людзей, якіх ведаў у старыя добрыя часіны практычна на кожным кроку. Кракатук. Стары прыяцель Станіслава з прозвішчам Іммар Глюк пры сустрэчы распавёў, што атака з боку Саветаў 17 верасня была такой жа раптоўнай і, верагодна, больш нечаканай, чым нацыстоўская. Расейцы прытрымліваліся такой лініі, што яны вызваліцелі, якія хочуць абараніць палякаў ад немцаў. У выніку тое, што было супрацівам і месцамі вельмі жорсткім, праз некаторы час згасла, а затым цалкам знікла. На былой савецкай мяжы знаходзілася недастаткова войскаў, каб стрымліваць расейцаў, і цяпер насельніцтва назірала за імі з пэўнага кшталту пацешнай талерантнасцю і пачуццём таго, што яны не затрымаюцца надоўга. Расейцы усміхаліся палякам, елі ды пілі ў адных і тых жа установах, але ў той жа час трымаліся на дыстанцыі. У арыгінале аўтар ужывае тэрмін «Russians» і, судзячы па далейшым тэксце, адрознівае расейцаў ад беларусаў і украінцаў. Pyle cicho się podkrada, stepkę chwyta w przedni pas i murarski ukłon składa, ano choć zatańczmy raz. Wszystko na kanciasto, sztywno wyginiasto. Tu harmonia, tam siaksiofon, wszystko pokształtuje się. Balek koźla z kwaną zofą z boku zapomina się. Stróż Antoni klucze dzwoni, Angrusowska ślachta dziś ma. Ha, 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 Polska na dwa pa. Hajs muzyka pluskła na sali, frajery pod stół, morewe zabasz. Uwaga! Zgęszczone powietrze, przenosimy się do następnej ubikacji. Panie proszę panów na kanapki ze serem. Luuu!
Станіслаў Ляндау на пачатку адмаўляўся верыць у шматлікія гісторыі пра інфантыльныя і нецывілізаваныя паводзіны савецкіх грамадзянаў, што апынуліся ў Львове ўсяго некалькі дзён таму. Кабеты, па словах Імарглюка, былі непрыгожымі ды мускулістымі, але іх пакупніцкая здольнасць была надзвычайнай. Яны прымалі начнушкі за вечаровыя сукенкі і ўвогуле арыентаваліся на старую моду, дзякуючы чаму ўладальнікі крамаў распрадалі ўсе запасы, якія ўжо нават і не спадзяваліся рэалізаваць. Улюбёным таварам для чырвонаармейскіх афіцэраў і шараговых жаўнераў сталі гадзіннікі. Прастой расквітаў чорны рынак, на якім гандляваў і пан Імарглюк. Ён прапанаваў Ляндау далучыцца, і наш герой пагадзіўся, бо з-за перанесенага стрэсу было не да музыкі. Кракатук. Палітыка чорнага рынку заключалася ў тым, што калі расейцы хацелі мець гадзіннікі маркі «Сыма», то яны павінны былі іх мець. Я нават пабачыў вялікі кішэнны гадзіннік, які прадаваўся як наручны. Фурнітура для раменьчыка была прыпаяная па баках, і шчасліваму пакупніку аднаго з гэтых гігантаў даваўся ключ для заводкі за невялікую дадатковую плату, піша Станіслаў. Таксама наш герой стаў сведкам, як шараговаму жаўнеру мангольскага тыпу гандляр прадаў пусты футурал ад гадзінніка. Паднёсшы прадмет да вуха салдата, махляр рытмічна пацыкаў языком па зубах і ў выніку атрымаў 100 рублёў. Фабрычная дзевчына, спявае Ляндау з бандай. Fabrycznej pracy rytm życie znowu się zaczyna, znowu idzie w szary świt. Fabryczna dziewczyna, smutne są uśmiechy dnia, każda chwila i godzina smutne oczy zawsze ma. Fabryczna dziewczyna, wokoło szum wierny jej towarzysz, wokoło obcy tłum umęczony twarzy. Raz na dzień z chłopcem swym spotka się, by pójść do kina i swe szczęście prześni z nim. Fabryczna dziewczyna. Праз 2-3 дні чорнага гандлю Ляндау адчуў сябе забяспечаным і незалежным. Набыў строй. Цяпер ён мог забаўляць сімпатычных дзяўчынаў, на якіх Львоў быў багаты, а таксама падтрымаць Арнальда Левака, які не хацеў займацца падобным бізнесам. Нелегальныя гандляры збіраліся ў кафе «Де ля Па» на Марыяцкім пляцы, альбо Марыйскім, цяпер пляцы Міцкевіча. Там жа апавядальнік аднойчы пабачыў 2 расейцаў, цывільнага і вайсковага. Іх выгляд настолькі ўразіў Станіслава, што амаль праз 20 год ён быў гатовы даць падрабязнае апісанне. Кракатук. Цывільны расеец насіў свайго кшталту уніформу. Думаю, што ён быў адным з самых брудных людзей, якіх я калі-небудзь бачыў. Я зразумеў, што гэта вынік яго працы машыністам. Ён, канешне, не мыўся перад вечаровым шпацарам. Ён сядзеў за сталом, на якім стаялі 15 куфляў піва, і піў іх адзін за адным. Форма жаўнераў сталася для мяне вялікім расчараваннем. Мне падавалася, што расійскія войскі будуць апранутыя па-барбарску, але маляўніча. Іхняе паліто, якія яны насілі ў самыя спякотныя
дни оказались рудовато-шерыми и без подшивки. Офицеры были апранутые у темно-шеры колер, а под палито была нейкая комбинованная кашуля и туника. Іншыя чыны носили такие ж рэчы, толькі на нагавіцах офицераў мелася каляровая полоска по боках у залежнасці ад іх падраздзялення. Боты ніяк не адрозніваліся, папросту высокія ды смярдзючыя. Смурод сыходзіў ад воску, якім змазвалася сінтэтычная скура. Станчым салёную румбу Зыгмунда Беластоцкага з аркестрай Ежы Петерсбургскага, яшчэ аднаго будучага калегі Станіслава Ляндау. А спявае Мічыслаў Фох. Nowy rytm porywa już dziś nas i brzmi wśród mas. Nowe dźwięki, nowy ruch i tańczy znasz to pan. Mają ludzie różnych klas i rang już dość tych tank. Doktor Selson poszedł też już w końcu zna ten front. Rumby front. W salonie na dancingu prąd słyszysz jedno słowo rumba. Nie mają nigdy rumby dość i za rumbo idzie rumba. Więc przyznam się, że rumba wzięła i mnie. I cały dzień i całą noc szepce rumba, rumba, rumba. W salonie na dancingu prąd słyszysz jedno słowo rumba. Nie mają nigdy rumby dość i za rumbą idzie rumba. Więc przyznam się, że rumba wzięła i mnie. I cały dzień i całą noc szepce rumba, rumba, rumba. На пачатку сталым жыхарам Львова і нядаўнім бежанцам падавалася, што саветы не будуць навязваць свой парадак на далучаных тэрыторыях. Аднак праз тыдзень-два, то бок напрыканцы верасня 1939 году, камуністы паволі пачалі арганізоўваць рэчы на свой лад, сведчыць Станіслаў Ляндау. Насупраць помніка Адаму Міцкевічу на тым самым Марыяцкім пляцы расейцы збудавалі помнік свайму накірунку жыцця. Праўда, іхні мемарыял быў выкананы выключна з дрэва, але дастаткова высокі. На верхавіне гэтыя кучы стаяла фігура расійскага салдата, а побач з ёй нікому невядомая аўчарка. Кракатук. З кожным днём Ляндау часцей заўважаў, як чырвонаармейцы маршыруюць па горадзе. Яны ішлі так блізка адзін ад аднаго, што нос аднаго ляжаў на ранцы таго, хто ішоў спераду. На чале гэтага шэрага вусеня знаходзіўся запявала, а спявалі яны, здаецца, штораз, калі маршыравалі. Эфект быў настолькі камічным, што мы часта смяяліся да слёз. Знали вас, а его ты душили, и от слез вашу летнюю тень. Вместо ржи и пшеницы всходили, на полях белена и полынь. На полях белена и полынь. Вы полынь эту горькую ели и мечтали о счастье земли.
в нашу сторону часто глядели, звали нас, и на зов мы пришли. Звали нас, и на зов мы пришли. Неяк уладкаваўшыся ў Львове, хоць і нелегальна, Станіслаў Ляндау адчуў жаданне сфармаваць бэнд. Новыя ўлады збіралі музыкаў на сходы, паўстаў Львоўскі прафсаюз музыкаў. Як пазначае наш герой, яго калегі сапраўды адчулі сябе аб'яднанымі і абароненымі, нават сталі пагражаць працадаўцам з бастоўкамі. Старшыня саюзу меў указанне ад савецкага камісара Храпчанкі паведамляць пра ўсе факты дрэннага абыходжання з музыкамі, вінаватыя будуць ліквідаваныя. Храпчанка падаваўся богам, калі справа тычылася Львова. На ўсіх уведамленнях, што размяшчалі расейцы, стаяў ягоны подпіс. Кракатук. Далей Ляндау прызнаецца: «Я адчуў тады першыя халодныя вятры камунізму. Наступныя былі наперадзе. Сталі адкрывацца дзяржаўныя калектыўныя крамы, былыя ўладальнікі, як гаварылася, пераехалі ў неабходныя месцы, дзе мусілі працаваць. Якасць тавараў у такіх крамах была на нізкім узроўні, і вельмі нямногія людзі, якія мелі грошы, там нешта куплялі. Усё больш і больш будынкаў сталі рэквізавацца, згодна з прыказам Храпчанкі». У львоўскіх тэатрах, па словах Ляндау, прасочвалася тэндэнцыя дагадзіць саветам. У добрым рэвю за адну ноч жарты маглі ператварыцца ў агідную камуністычную прапаганду. Горад усё больш нагадваў вайсковую базу. Вы торопитесь к нам со слезами, вы несете букеты в руке. Вам туристы поют перед вами на любимом родном языке. На любимом родном языке. Ребятишки бегут по излугу, босиком по степной лебеде. Мудрый Сталин отцовскую руку протянул вам на помощь в беде. Протянул вам на помощь в беде. Аднак болей нашага героя сталі турбаваць плякаты на сценах, дзе гаварылася, што ўсе людзі, чые прозвішчы пачынаюцца на А і Б, павінныя зарэгістравацца ў вайсковым упраўленні. Тых, хто па дурасці пайшоў на гэта і не з'яўляўся ураджэнцам Львова, болей не бачылі. Расейцы пачалі ладзіць рэйды на вуліцах, каб злавіць тых, хто не зарэгістраваўся. Бывала, ачапляліся цэлыя раёны, і ўсе людзі, знойдзеныя ўнутры, дапрашваліся. Цяпер я вельмі пераймаўся за левака, ды і мне варта было б уцякаць, як толькі плякаты дойдуць да літары «Л». Згадвае свае мітрэнгі Станіслаў Ляндау і далей апісвае, як сам ледзь не трапіў у пастку, стаўшы сведкам прымусовай дэпартацыі. Кракатук. Жыхароў усіх дамоў на заблакаванай вуліцы вывелі на дарогу, затым некалькі жаўнераў прайшлі ўздоўж дзвярэй, ставячы на іх пячаткі з нейкага мяккага металу з правадамі на канцох. Адзін чалавек у піжаме, якога, верагодна, дасталі з пасцелі, шматслоўна пратэставаў, што ён не капіталіста, аднак яго абвінавацілі ў валоданні домам. Справа была даказаная. На вачох вельмі ціхага натоўпу, які сабраўся побач, падобныя капіталісты, усе жыхары вуліцы былі пасаджаныя ў грузавікі, у тым ліку дзеці, і вывезеныя прэч. Паставім на фінал гратэск факстрот з матэматычным прыкладам у якасці назову, на музыку, словы і з вакалам Станіслава Ляндау, у дадатак з дзіцячай падпеўкай і акампанементам танцавальнага калектыву «Банда». Працяг будзе. Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук. Cicho, dzieci, cichosza, pan profesor głos już ma. Uszka w górę, nosek w dół, bądź posłusznym niby mu. Powiedz mi ty, Mary, ile to jest 3 plus 4? A ty powiedz, mała ma, ile to jest 3 mniej 2? 3 plus 4 jest 7. La la. 3 mniej 2 jest 1. La la. La la la. La la la.
Wyjaśniona sztuczka ta, 3 plus 4 jest 7. Czy mniej 2 jest 1? La la la, la la la. Wyjaśniona sztuczka ta, ojciec Wirgiliusz uczył dziadki swoje, a miał ich wszystkich 123. La la la, la la la. Róbcie dziadki wszystkie, co i ja. La la la, la la la. Róbcie dziadki wszystkie, co i ja. Cicho, mężu, cichosza, teraz żona głos już ma. Uszka w górę, nosek w dół, bądź posłusznym niby mu. Usiądź na poduszkach i licz na paluszkach. Nie pomoże jeden, bo ja chcę dzisiaj 7. 3 plus 4 jest 7. La la. Czy mniej 2 jest 1. La la. La la la. La la la. Wyjaśniona sztuczka ta, 3 plus 4 jest 7. La la. Czy mniej 2 jest 1. La la. La la. La la. Wyjaśniona sztuczka ta, ojciec Wirgiliusz uczył dziadki swoje, a miał ich wszystkich 123. La la la, la la la. Róbcie dziadki wszystkie, co i ja. La la la, la la la. Róbcie dziadki wszystkie, co i ja. Ja, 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 ja.